Сягонняшнія чытанні такія ставяць нам вельмі вялікія такія ўмовы. І іх усіх можна падытожыць у адным пытанні. Ці любіш ты Хрыста? Ці любіш ты Хрыста больш за ўсё, што ёсць у тваім жыцці? Святы Павел нам показывая, можно сказать, два духовных правила, два таких духовных шляхі, якія мы адначасова павінны ісці. Для чагосьці паміраць заўсёды, тут ён гаворыць, паміраць для граху і жыць для Бога. Для чагосьці паміраць, як тут паралельна можна сказаць, страчваць сваё жыццё, аддзяляць у сваім жыцці сваё жыццё ад таго, што не Божае, але не толькі ад яго, і жыць для Бога. Жыць для Бога. Хто любіць бацьку ці маці больш, чым мяне не варты. Я з вельмі вялікімі цяжкасцямі ў адносінах з маімі бацькамі асабліва сустрэўся, калі пайшоў на вучобу вучыцца ў Мінску на праграміста. Цяпер я даведваўся, што моя мама слухае ўсе мои проповеди, которые записываются, поэтому повинен трохи думать, что говорю, больше так деликатно рассказывать. Дорогие мои, калі мы пачынаем больш хадзіць у касцёл, калі мы пачынаем любіць Езуса Хрыста шчыра, у нас пачынаюць мяняцца прыярытэты ў жыцці. Так адбывалася сапраўды і ў маім жыцці. Я ездзіў на розныя рэкалекцыі, асабліва на рэкалекцыі, звязаныя з вызваленнем. Там гаварылі, што бабкі, гадалкі, штосьці падобныя рэчы, гэта адно з таго, што порціць маё жыццё. Потым я прыязджаў да хаты, было куча сварак, бо моя бабуля, которая з намі жыла, таксама гэтым займалася. І ўсё больш розных рэчаў з'яўлялася між мной і бацькамі, у якіх мы не знаходзіліся паразуменнем. Я думаю, ёсць сярод вас таксама людзі, хто знаходзіць такія непаразуменні з блізкімі, роднымі, з калегамі па працы з-за таго, што вы ходзіце ў касцёл ці любіце Хрыста. І тады я ўспамінаў, што мне тады дапамагло. Што мне тады дапамагло перадолець гэтыя часы. Ўсё ж такі вучоба, шмат розных цяжкасцяў, з вёскі прыехаць у вялікі горад Мінск. Няма падтрымкі з боку бацькоў. Дзякуй Богу, з аднаго боку, Бог даў мне тады супольнасць. Даў мне людзей, сяброў, якія такім ж самым чынам любілі Хрыста, як і я. Прасіце аб такіх людзях у вашым жыцці, асаблівым чынам. Прасіце аб такіх людзях. Другое, я вспоминаю, што я чытаў кнігу, магчыма, некаторыя з вас чыталі, есть такая книга «Достаточно лишь Бога», Дайчер, по-моему, фамилия аўтара, дзе аўтар падкрэслівае, што калі Бог вядзе чалавека у адносінах з Хрыстом, каб паглыбіць адносіны з Хрыстом, то ён вядзе яго да таго, каб тыя рэчы, якія самыя важныя ў жыцці, каб іх траціць, каб ад іх адмаўляцца. І калі для вас вельмі важныя бацькі, то ён абавязкова дасць вам сітуацыю, дзе вам трэба будзе выбіраць між Богам і бацькамі. Калі вам вельмі важны вашыя дзеці, то 100% вы з часам атрымаеце такую сітуацыю, дзе вам трэба будзе вельмі моцна цярпець, бо Бог будзе гэтых дзяцей ад вас забіраць. Калі вам вельмі важны грошы, то Бог будзе даваць вам сітуацыю,
дзе будуць праблемы з грашамі заўсёды з'яўляцца. У меня ёсць знаёмыя, не адзін знаёмы ўжо 100%, дзе вось ўсё здараюцца сітуацыі, што вось хоча прадаць машыну, штосьці зарабіць на гэтай машыне, а тут адзін, другі, трэці раз машына ламаецца, пападае ў аварыю, штосьці яшчэ выходзіць. Ён заўсёды расстраиваецца за гэтага. Вось неверагодна расстраиваецца. Дарагі, чаго ты расстраиваешься? Чаму вось гэта так важна ў тваім жыцці? І у выпадку з грашмі, вось проста мне успамінаю вось ні аднаго знаёмага, для якога грошы так вельмі важны ў жыцці, так вельмі важны грошы, што як прыходзіцца гэтыя грошы траціць, ён адрывае іх ад сэрца, як ад сэрца. І у мяне ў жыцці былі такія часы, калі ў маіх кармане, можна сказаць, я жыў за 400 рублёў, а былі часы, калі жыў за 4000. Ну, у студэнцкія часы, у часы працы праграмістам. І, ну, Бог мяне так вёў, што грошы не так былі вельмі важны ў маім жыцці, вельмі моцна мне дапамагала, конечно, дзесяціна. Я заўсёды даваў дзесяціну, вось, адчысляў 10% і пераводзіў, напрыклад, аднаму святару, які працаваў вельмі глухой вёсцы, дзе, ну, амаль нікога не было, у нас прыхажанаў і такіх цяжкіх умовах жыў. Ну, я думаю, што можна розным чынам вырашаць по гэтаму поводу праблему. Калі вам вельмі важна праца, то Бог, безумоўна, паставіць на вашым шляху такую сітуацыю, дзе вам трэба будзе выбіраць між касцёлам ці працай, між сям'ёй ці працай. Вы будзеце бачыць, што эта праца прыносіць вам шкоду ў жыцці. Калі вам важна вельмі вучоба, то абавязкова, увогуле, як вельмі шмат энергіі трацяць студэнты, вучні ў школе, каб атрымліваць проста адзнакі вялікія. І гэта вельмі моцна ўплывае на якасць вучобы саму. Бо важны не веды, не разабрацца, што гэта такое, а проста знакі важны. Да? І такім чынам я вас заклікаю сёння падумаць, вось што, для чаго вам трэба яшчэ памерці, можна сказаць, памерці. Бог хоча, што пэўныя рэчы, на якіх мы апіраемся, якія вельмі важны ў нашым жыцці, каб мы ад іх адракліся, можна сказаць, аддалі Богу. Гэта не значыць, што ад дзяцей трэба адракацца зусім, да? Але трэба аддаць іх проста поўнасцю Богу. Дарагія мои, з аднаго боку, калі мы пачынаем хадзіць у касцёл, кожны ведае, што мы, многія ведаюць, сустракаемся з такімі цяжкасцямі, што нас не прымаюць. Я ўспамінаю, вось, як цяпер ўспамінаю гэтыя часы. Сапраўды цяжка размаўляць з калегамі, сябрамі, з калегамі па працы. Але з часам я пачаў атрымліваць задавальненне ад таго. Задавальненне, што проста я люблю Хрыста, я бачу неверагодна, якую вялікую роль ён іграе ў маім жыцці, і я атрымліваю вялікую свабоду размаўляць з маімі калегамі, сябрамі, бацькамі. І нават калі яны гэтага не прымаюць, я маю ў маім сэрцы супакой. І гэта вось адна частка, для чаго мы павінны паміраць. Для граху і для ўсіх рэчаў, якія мы ставім у сваім жыцці, важнейшымі за Хрыста. Але ёсць другая сторона, што мы асаблівым чынам павінны жыць для Бога. Асаблівым чынам павінны сябе ахвяраваць для Бога. Гэта могуць быць розныя сферы, розныя служэнні. І тут нам сённяшняе Евангелие указвае на вельмі асаблівае служэнне. Тут гаворыцца пра тое, што хто прымае прарока, вось як прымалі прарока Елісея у першым чытанні, ці прымае хто якойсьці вучні, ці якогосьці справядлівага, той атрымлівае ўзнагароду. І на самай справе адна з самых простых спосабаў евангелізацыі гэта гасцепрыемства, дарагія мои. Гэта проста
сяброў, знаёмых, суседзяў прымаць да сябе ў госці як Хрыста. Вось ёсць манахі, бенедикцінцы, у іх у рэгуле напісана, што кожнага госця, які прыходзіць да іх, прымаць як Хрыста. І ўвогуле у старажытныя часы асаблівым чынам. Госця кожнага абслужваў абат, глава манастыра. Да? Все остальные яны заботиліся там аб ежы, а абат прымаў, размаўляў з ім і ад усяго сэрца яго абслужваў. Я не так даўно чытаў Паісія Святагорскага. Ёсць у нашыя часы вельмі шмат такіх цудоўных праваслаўных святых. Адзін з іх Паісій Святагорскі з Афона. Ён расказвае пра адну гісторыю. Адзін разбойнік напаў на аднаго старца і забраў у яго адзежу. І пайшоў у жаночы манастыр. І каб гэты манастыр проста аграбіць. Ну і ўсе па гэтай адзежы, хіба што, падумалі, што гэты старец. Гэтыя сёстры, манашкі, прынялі яго як старца, пасадзілі, накармілі і прыйшлі да яго на малітву, на благаслаўленне. Адна монашка, сестра пришла, попросила, как помолился, у ее боль у спине была. И он помолился за ее, боль прошла у спине. А другая пришла, помыла ему ноги, и она имела такие тяжкости со зроком. И пошла, потом этой водой помыла себе в очи. И прозрела, дорогие мои, прозрела. І Паісій Святагорскі, ён монах сённяшняга часу. Вось 19 стагоддзя, в канцы 19 стагоддзя хіба што памёр, яшчэ ёсць запісы яго на Ютубе. І вельмі шмат такіх падобных гісторый расказвае сённяшняга часу, сапраўды сённяшняга часу, дарагія мои. Такім чынам, калі мы проста будзем нашых сяброў, знаёмых, суседзяў ад сэрца прымаць, не абавязкова ім сразу ўжо расказваць пра Хрыста, але проста з любоўю іх прымаць. Просто з любов'ю. Вы будете бачыць, што такім чынам ужо вы, с одной стороны, будете для іх открываць гэту дарогу для Христа, с другой стороны, Бог будзе асаблівым чынам вас благаслаўляць. І ў сягонняшняй імшы асаблівым чынам я вас, канешне, запрашаю паглядзець на тыя рэчы, якія сапраўды вельмі важныя ў маім жыцці. І калі у спакоі так паглядзець на сэрцы, ну не хочацца, каб Бог у мяне іх адбіраў. Але вось, канешне, з гэтым болем я запрашаю вас сёння на святой імшы все іх скласці тут, у найсвяцейшай ахвяры, разам з ахвярай Хрыста Богу Айцу. І Бог дасць вам асаблівы спакой у ўсіх гэтых справах.